Апошні гульнявы уикенд кастрычніка абяцае парадаваць заўзятараў тэмпературнымі рэкордамі. У цэлым шэрагу футбольных двубояў краіны будзе звыш спякотна. Суседзі па табліцы возьмуцца аспрэчваць пазіцыі адно аднаго. А БФФТБ заклікае заўзятараў наведаць стадыёны, ды на ўласныя вочы запэўніцца ў самаадданых дзеяннях айчынных гульцоў. А каб спрасціць выбар маршрутаў, мы анансуем найбольш цікавае змаганне Беларусьбанк вышэйшай лігі напрыканцы тыдня. Дзе ж вы былі з такой гульнёй на пачатку першынства? Эмацыйна апелююць заўзятары да аўтазаводцаў у закліках з трыбун. І сапраўды, распачні Беласхаду па першынстве ў тэмпе кастрычніка, зараз БАТЭ меў бы яшчэ аднаго рэальнага канкурэнта ў змаганні за золата. 4 туры запар Жодзіна перамагае і робіць гэта выключна на 0. Звыш 400 хвілін Уладзімір Бушма трымае браму ў недатыкальнасці. Тады як Хачатуран ды Катляроў бездакорна канвертуюць галявыя моманты ля чужых валоданняў у трапныя стрэлы. Дзякуючы гэтаму, каманда Олега Кубарава ўжо не толькі цэліць у топ-5, але і пра 4-ы радок марыць. А чаму не, калі зараз яго падначаленыя валодаюць другой па надзейнасці абаронай першынства? Тым не менш, усур'ёз разлічваць на прарыў Тарпеда здолее толькі ў выпадку, калі навучыцца скараць лідараў. Пакуль капітуляваў толькі Віцебск. Астатнія штопы упэўнена тармазяць Белас. І чарговы тур будзе момантам ісціны для дзецюкоў Кубарава. Бо на Тарпеда завітае лепшая абарона першынства на чале з настаўнікам, які толькі раз саступіў на нашых землях пасля прызначэння на пасаду ўвесну. Размова зразумела пра Сергея Ташуева ды ягоны Шахцёр. Салігорск мае ў пасеве толькі 11 галоў пасля 24 сустрэч, і 3 апошнія матчы таксама ўзорна бароніць сваё. Тым цікавей назіраць, хто з прагматыкаў, Кубараў ці Ташуев, хутчэй знойдзе ідэальную тактычную мадэль для двубой нядзелі. Той выпадак, калі выбітная форма бакоў не дазваляе вылучыць відавочнага фаварыта пары. Тым больш, што Жодзіна усе сустрэчы, за выключэннем адной, на родным стадыёне пакідае за сабой. З іншага боку, Шахцёр за ўсё першынства ў гасцях саступіў толькі двойчы, а ў кантэксце пагоні за БАТЭ не можа дазволіць сабе памылку. Таму наш прагноз нічыя. Прызначэннем на капітанскі масток Марцэла Лічкі каманду з захаду краіны быццам падмянілі. 6 перамог у першынстве запар узнялі Берасці ў таблічны топ, а сярэдняя выніковасць у 2,5 мячы на паспяховым адрэзку зрабіла белаблакітны наступ лепшым у першынстве. Адначасова новы рулявы яшчэ паспявае і тылы латаць, а таму ўсяго двойчы на кастрычніцкім уздыме Дынама прапускала мячы. Бадай, гэта самыя горшыя навіны, што маглі толькі пачуць наступныя супернікі Берасці ў першынстве, бо мінская Дынама зараз вядзе актыўнае змаганне за медалі вышэйшай лігі, аднак усё з большай ды большай цяжкасцю набірае ачкі. Напрыклад, аднічыі з Лучом падначаленыя Сергея Гурэнкі зышлі толькі ў апошнія 10 хвілін сустрэчы, а ў мінулым туры увогуле аддалі бал Мінску. Дадайце сюды паразу ад БАТЭ, нічыю з Шахцёрам, усё гэтае на фоне спрыту Віцебска, Салігорска ды Берасця, і зразумееце, чаму прыхільнікі Мінчуку чакаюць двубой з аднаклубнікамі з занепакоенасцю. Гаспадарам нельга памыляцца. Параза і між камандамі ўсяго толькі 2 ачкі. Пры гэтым мроя нават пра срэбра можа пачынаць страчваць абрысы. Больш за тое, патэнцыйная параза напэўна ж адаб'ецца на стане Сергея Гурэнкі ў якасці менеджера. Дадамо, што Мінск дома саступаў двойчы, тады як Берасці ў гасцях толькі тройчы не прапускала. Як падаецца ў гульнях такой высокай адказнасці, звычайна абарона пераважае над наступам. А таму сталіца ў больш выгодным становішчы. Тым больш, што заходнія хлапцы перамагалі ў Мінску апошні раз ажно ў 2008 годзе. Упершыню ў гісторыі на матчы унутранага першынства яго ўдзельнік прыляціць самалётам. БАТЭ такім чынам вандруе напрамкі з Лондона пасля складанага матчу Лігі Еўропы супраць Чэлсі. Уласна кажучы, гэта і ёсць шанец Гомеля здабыць што-небудзь карыснае пры змаганні з чэмпіёнам. Энергазатратная сустрэча ў Англіі, вандроўка без адпачынку дома, эмацыйны цяжар ды вынішчальны графік гульняў для асновы напэўна атаб'ецца на стане жаўта-сіні. І таму за іх кошт 10-я каманда першынства паспрабуе перарваць няўдалую серыю. Адцягнецца яна ўжо 4 гульні. Менавіта столькі тураў хлапцы з берагоў Сожа нязменна саступаюць, ды яшчэ і не адзначаюцца. Дзесьці не хапае майстэрства, дзесьці канцэнтрацыі, а дзесьці проста не шанцуе. Калі ж сабраць гэта ўсё разам, то і атрымаецца гісторыя спаду Гомеля. Але калісьці нават такія ланцугі павінны перарывацца, праўда?
У гэтым сезоне Батэ абавязкова адзначаўся ў гасцявых матчах. Напэўна, абарона Гомеля дазволіць гэта зрабіць і зараз. Аднак зусім без згубы ў страт стомлены чэмпіён, як падаецца, не абыдзецца.